Прывітанне! Што рабіць са складанымі словамі ў заданні А1? Што выбраць? А ці О? Алгарытм дзеянняў просты. Дзелім слова на часткі. Чарнавокі. Чорнавалосы. Ставім націск у другой частцы. Вокі, валосы. Лічым склады ў другой частцы. Вокі, валосы. У гэтым слове у другой частцы націск падае на першы склад. Якая літара любіць нумар 1? Канечне, літара А, першая літара ў алфавіце. Таму тут пішам літару А. Чарнавокі. У гэтым слове націск падае не на першы склад другой часткі. Значыцца, літара А тут ужо не з'явіцца. Што робім? Пішам літару О. Чорнавалосы. Давайте паспрабуем яшчэ раз. Дабрачынны. Ставім націск у другой частцы. Чынны. Гэта першы склад другой частцы. Нумар 1 з'яўляецца літара А. Добраахвотнік. Добраахвотнік. Ставім націск. Ахвотнік. Нумаруем склады. І бачым, што гэты склад аказваецца не першым у другой частцы. Адпаведна, упісваем літару О. Не забудзьцеся паглядзець відэа пра літару Э у першай частцы складаных слоў. А калі вы хочаце бачыць больш прыкладаў з ЦТ кожны дзень, заходзьце на старонку ВКонтакце і падпісвайцеся на канал у Інстаграм.